У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 6 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Без дыджэяў і лімузінаў, але з ідэалагічным складнікам. Чыноўнікі апавялі, як будуць сёлета выглядаць школьныя выпускныя па лукашэнкаўску. У інтэрв'ю дзяржаўнаму агенству «Мінск новости» старшыня камітэту адукацыі Менскага гарвыканкаму Андрэй Стрыгельскі адзначыў, сталічныя чыноўнікі выпрацавалі шэраг рэкамендацыяў для школаў наконт правядзення урачыстасцяў. Маўляў, адлюстравання ў свяце развітання са школаю мусяць знайсці такія тэмы, як 80годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і аб'яўлены Лукашэнкам год якасці. А вось лімузінаў і запрошаных артыстаў не будзе, бо яны нібыта не ведаюць традыцыяў школы і не створаць, цытата, душэўнай атмасферы. Пройдуць выпускныя ў школах, а не ў рэстаранах і кавярнях. Нагадаю, вайну лімузінам на школьных выпускных на мінулым тыдні аб'явіў Лукашенко. Апошні званок у беларускіх школах сёлета празвініць 25 траўня. Выпускныя пройдуць 14 чэрвеня. Польскі суддзя ўцёк у Беларусь і папрасіў прытулку. З гэтай нагоды лукашэнкаўскія прапагандысты нават зладзілі маштабную прэсавую канферэнцыю. Падчас яе Томаш Шмідт напісаў заяву аб звальненні з пасады суддзі другога аддзялення Ваяводскага адміністрацыйнага суда Варшавы. На прэсавай канферэнцыі ён апавёў пра нязгоду з дзеяннямі польскіх уладаў і паўтарыў тэзісы лукашэнкаўскай прапаганды пра несамастойнасць Польшы, жаданне ЗША ўцягнуць яе ў вайну і неабходнасць наладжваць стасункі паміж Польшаю ды рэжымамі Пуціна і Лукашэнкі. Паводле польскага выдання ОНЭТ раней Томаш Шмідт трапляў у Польшы ў скандал, дзе ён і некалькі асобаў бралі ўдзел у акцыях дыскрэдытацыі адвакатаў, якія крытыкуюць змены ў судовай сістэме. У Талачынскім раёне каля вёскі Някрасава ў аварыі загінула 54-гадовая жанчына. Трагедыя адбылася учора ў дзень. Кіроўца аўтамабіля БМВ не справіўся з кіраваннем на прасёлкавай дарозе і выехаў у кювет, дзе аўта перакулілася. Кіроўца застаўся жывы, а вось ягоная пасажырка ад атрыманых траўмаў памерла на месцы. Яшчэ адно смяротнае ДТЗ мела месца ўначы ў Пінскім раёне. Кіроўца, асобу і аўтамабіль якога пакуль не высветлілі, насмерць збіў пешахода і з'ехаў з месца трагедыі. Пошукі кіроўцы трываюць. Міліцыя абвесціла план перахоп і просіць адклікнуцца магчымых сведкаў здарэння. Чырвоныя лініі НАТО ў расійскай агрэсіі супраць Украіны. Як піша італьянскае выданне «Ля Рэпубліка», паўночна-атлантычны альянс гатовы беспасрэдна ўмяшацца ў канфлікт у выпадку, калі ў вайну на баку Расіі уступіць Беларусь. Паводле крыніцаў выдання, другою прычынаю для магчымага беспасярэдняга ўступу НАТО ў вайну можа стацца расійская вайсковая правакацыя супраць краінаў Балтыі, Польшы ці Малдовы. Са словаў крыніцаў, у НАТО не стануць мірыцца з такімі дзеяннямі з боку Расіі. У сваю чаргу лідар дэмакратаў у палаце прадстаўнікоў амерыканскага кангрэсу заявіў, што Злучаныя Штаты абавязаныя працягваць падтрымліваць Украіну. У тым ліку таму, што ў выпадку паразы Кіева Вашынгтону давядзецца ўмяшацца ў канфлікт. Расія правядзе вучэнні для выкарыстання ядравай зброі, заяўляюць у расійскім міністэрстве абароны. Падчас вучэнняў ракетных злучэнняў паўднёвай вайсковай акругі з авіяцыяй і сіламі флоту будуць адпрацоўваць выкарыстанне нестратэгічнага ядравага ўзбраення, зазначылі ў ведамстве. Там назвалі гэта, цытата, адказам на правакацыйныя заявы і пагрозы заходніх афіцыйных асобаў. У Сумах шпіталі і сістэму водапроводу перавялі на рэзервовае электразабеспячэнне праз начную расійскую атаку. Мясцовыя ўлады паведамляюць пра атаку расейцаў дронамі тыпу «Шахет» па энергетычных аб'ектах. У паветраных сілах Украіны кажуць пра збіццё над вобласцю 12 з 13 выпушчаных беспілотнікаў. Інфармацыі пра пацярпелых не паступала. Праз расійскія абстрэлы без святла гэтую ночу засталася і частка раёнаў Харкава. Дзень раней Расія скінула на цэнтр гораду 3 авіяцыйныя бомбы. Пацярпелі 15 чалавек. Таксама напярэдадні расійскае войска атакавала 5 ракетамі Славянскую ТЭС у Мікалаеўцы Данецкай вобласці. Удар нанеслі 4 касетнымі боепрыпасамі і 1 фугасным. У Міністэрстве эканомікі Украіны распавялі, што апошнія расійскія ўдары па энергетычнай інфраструктуры нанеслі эканоміцы краіны каля мільярда долараў стратаў. У Белгородской области России при атацы беспилотников загинули 7 человек, яшчэ 35 атрымалі раненні.
Пра гэта паведаміў губернатар рэгіёну Вячеслав Гладкоў. Ва ўдарах ён абвінаваціў Украіну. Са словаў чыноўніка, дроны камікадзе атакавалі 2 газелі і легкавік ля вёскі Бярозаўка, прыкладна за 50 кіламетраў ад Белгараду. Заяўлена, што мікрааўтобусы везлі работнікаў мясцовага свінакомплексу. Сярод параненых 2 дзяцей. Пацярпелых за скепкавымі раненнямі шпіталізавалі, адзін з іх у цяжкім стане. 345 стартавых пунктаў у 169 краінах свету і больш за 256 тысяч удзельнікаў сабраў 11-й сусветны забег Wings for Life. Прафесійныя бегуны, аматары і асобы ў інвалідных вазках выйшлі на трасу з агульнаю мэтаю – дапамагчы знайсці спосабы лекавання траўмаў спінных мазгоў. У сярэднім кожны ўдзельнік пераадолеў 11 кіламетраў. Пераможцам сярод мужчынаў стаўся Тамоя Ватанабе з Японіі. Ён устанавіў новы рэкорд спаборніцтваў, прабегшы больш за 70 кіламетраў. А Дамініка Стэльмах з Польшы прабегла 55 кіламетраў і заваявала тытул сярод жанчын. Паводле арганізатараў, сёлета агульная сума стартавых унёскаў і сабраных ахвяраванняў склала больш за 8 мільёнаў еўраў. Усе грошы будуць кіраваныя на пошук сродкаў лекавання траўмаў спінных мазгоў. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Аб развіцці падзеяў, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.